Орша. Вітаю вас, сябры. Я хочу сказать некалькі слов тут, у Воршы, менавіта па-беларуску. Таму што гэты горад беларусы заўсёды згадваюць з гонарам. Нас падзяляюць на захад і ўсход. Нас падзяляюць, каб раз'яднаць. Але ва ўсіх нас адзіная мэта – новыя, сумленныя выбары. Мы поедем па ўсёй краіне, і мы убачым уласнымі вачыма, і мы пацвердзім 9 жніўня, што жыве Беларусь!